Сёння ў брэсцкім абласным кардыялагічным дыспансеры існуе рознаўзроўневая сістэма аказання дапамогі ад пацыентаў з нескладанай паталогіі да цяжкіх сардэчных захворванняў. Усяго ва ўстанове аховы здароўя пад наглядам знаходзіцца каля 5000 чалавек. Прымяненне дыягнастычнага абсталявання дазваляе на працягу хуткага часу выявіць захворванне на самых ранніх стадыях. Применяются разного рода современные технологии, коронарангиография, стентирование. У нас достаточно оборудования для того, чтобы своевременно оказать помощь и сделать прогноз течения заболеваний. Конечно, при условии, что пациент заинтересован. На сегодня есть большая проблема, что не все понимают пациенты, имеющие тяжелую кардиальную патологию, о том, что необходимо постоянно наблюдаться. Хваробы сістэмы кровазвароту ва ўсёй рэспубліцы, у тым ліку ў Брэсцкай вобласці, займаюць высокую удзельную ўвагу ў структуры смяротнасці і захворвання. Самымі распаўсюджанымі з'яўляюцца артэрыяльная гіпертэнзія, атэрасклероз і ішэмічная хвароба сэрца. У апошні час захворванні сістэмы кровазвароту значна памаладзелі. Для эфектыўнай прафілактыкі неабходна прытрымлівацца пэўных правілаў, кажуць медыкі. Рекомендую всем людям обратить внимание на такие факторы риска, как гиподинамия. Очень важный момент. Больше двигаться, ежедневно двигаться. Это лишний вес. То есть понятие ожирения несет в себе в дальнейшем очень большие проблемы со стороны здоровья, в том числе и сердечно-сосудистой патологии. Рекомендую обратить внимание на артериальное давление. А яшчэ на ўзровень халестэрыну, кантраляваць паказчыкі глюкозы ў крыві, рацыянальна харчавацца, пазбавіцца ад шкодных звычак. Усе гэтыя прычыны прыводзяць да зносу матора арганізма. Медыкі нагадваюць, станоўчая дынаміка можа быць дасягнута толькі ў выпадку комплекснага ўздзеяння на фактары, якія ўплываюць на стан здароўя насельніцтва. Очень важно поддерживать свое здоровье, потому что когда молодой, не задумываешься, приходит время и болезни атакуют со всех сторон. Поэтому надо всегда поддерживать здоровый образ жизни, больше двигаться, заниматься спортом, если есть возможность, работать на свежем воздухе. Ніколі не позна пачаць весці здаровы лад жыцця. Нават невялікія змены могуць запаволіць старэнне сэрца. Спецыялісты папярэджваюць, лепш і прасцей прадухіліць, чым выправіць наступствы захворванняў. Юлія Селюк, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».